У папярэдняй серыі. Мы з Парыжа, цяпер жывём з бабуляй і дзядулем. Мама, гэта Эрнест, Калет і Фернан. Яны новенькія ў класе. Вунь, глядзіце! Нямецкі самалёт! Пераследуе наш! Быць таго не можа. Д'еб цалкам у агні. Доўгія вакацыі. Уцёкі. У чэрвені 40-го, пасля манеўру вакол лініі мажыной прарыву французскай абароны, немцы ўвайшлі ў Францыю. Наша войска адступала. Спужанае насельніцтва мусіла бегчы ва ўсе бакі. І ўжо зусім хутка гэта хваля ахапіла і нас. Мегет! Мегет? Мегет! Чаго ты гарлапаніш? Мы ад'язджаем! Што? Чакай! Усе ўцякаюць. Жан з маці ўжо ад'ехалі, Фернан таксама. І табе нельга заставацца, немцы блізка. Хадзем з намі. Не хвалюйся. Мы з татам і не такое бачылі. Схаваемся так, што фрыцы не знойдуць. Але гэта небяспечна. Мы ж рабінзоны. Убачымся. Разам назаўжды. Ладно. А цяпер ідзі адсюль. Бывай, Мегет. Пільнуйся, добра? Ну, вось. Адзінае, што я ведаю, я не пакіну сваю ферму. Толькі і чакаюць, каб нас разрабаваць. Я застаюся. Жанна, мне было б спакайней, калі б ты паехала з намі. Не, Рэне, Пікаціна давяраю вам. Фрыцы адабралі ў мяне мужа. Ферму я ім не аддам. О, Каторс, сціхні, псіна дурная! А вось і ты. Дзе бадзяўся? Дзеля ўсяго святога хутчэй збірай рэчы. Добра, дзядуля, зараз. Толькі неабходнае. Не нагружаймася, як мулы. Пільнуйцеся ў дарозе, прашу. Буду маліцца за вас. І ты пільнуйся, дарагая. А я нічога, бачыла і горшае. Каторс, мы да хаты. Бывай, Пікацін. Калі ад'едзем, не атрымаем маміных лістоў. Яна не ведае, куды пісаць. Не бойся, мы самі зможам напісаць і расказаць, дзе мы. Дзеці, вы гатовыя? Так, бабуля. Глядзі, вазьмі вясельнае фота таты з мамай. Ого! Бабуля, можна яго ўзяць? Вядома, Сонейка. Ура! Я захаваю яго на ўсё жыццё. Ну ладно, дзед ужо чакае вас на дварэ. Паспяшайцеся. Так, бабуля. Падобны на шалаш на колах. Эрнест, схадзі адчыні клеткі, выпусці трусоў. Але ж яны паўцякаюць. Спадзяюся, іх не будзе каму карміць. Хай самі нешта шукаюць. А што з галубамі, дзядуля? Іх таксама вызваліць? Пачакай, я пайду з табой. Бу! Бу! Бяжыце, трусікі, можаце ўцякаць. Бу! Ну давайте, ляціце, ратуйцеся, дурныя. Эрнест, дай сваім мячом па клетцы. Добра, дзядуля? Га? Ну мацней жа, Эрнесце. Давай, лепш я. Так, ляціце, вымятайцеся адсюль.
Вітаю! Здорово, Жан-Батист! Вітаю, дзеці! Добрый дзень, Жан-Батист. Ужо гатовыя? Амаль. Я ўжо ўсё сабраў. Добра зрабіў. Ну што, Эмілі, едзьма. Одну хвилиночку. А дзверы не зачыніш? Каб мародеры двери выломали. Звар'яцеў? Эмілі, я закапаў фарфор, дакументы і твае каштоўнасці па той бузіной. Каб ты ведала, дзе шукаць, калі нешта здарыцца. Не кажи такого. Ну, поехали. Бабуля, а где мы будем спать? Под ясными зорами. Круто! Наперад. Но... Миет? Гей, здорово! О, не. Натоўп больше, чым на нядзельным кірмашы. Дзеці, каб не адыходзілі далёка ад воза. Тут можна і згубіцца. Ну, Соніка, потерпи. Яшчэ крыху. Дзядуля, а куды яны ўсе ідуць? Баюся, яны і самі не ведаюць. Спакойна, Пікацін. Увага, ён будзе страляць! Кладзіцеся ў баку ад дарогі! На зямлю! Жужала! Калет! Жужала, вернися! Калет! На зямлю, Калет! Кладзіся! Калет! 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 Ніколі больш так не рабіць, чуеш? Ніколі! Цябе ледзь не забілі! Але, дядуля, просто жужала. Ты ледзь не загінула за свінню! Я казаў, легчы на зямлю! Калет! О, моя Калет! Пайду праверу, ці ўсё ў парадку з возам. Здаецца, мы не адны збіраемся перайсці сену ў Руане. Будзе велізарны затор? Ёсць і добры бок. Нашы салдаты ўзрываюць масты на сене, каб запаволіць фрыцаў. Я чуў, паміж намі Руанам не засталося ніводнага. Праўда? А дзе можна перайсці? Да Кашарэля 3 кіламетры. Лепш паспяшацца. Пэўна, яго таксама ўзарвуць. Жан-Батист, гэта значыць, мы захраснем, і фрыцы нас схопяць? Ні за што. Яны не такія разумныя. Так, прынята. Трэба вызваліць мост. Нашы прывядуць выбухоўку ў дзеянне. Стаять! Вы мяне чулі. Быў загад узарваць мост. Як так? Вы што? Развернеце нас назад да фрыцаў. Гэта загад. Гэтыя дурні зараз усё ўзарвуць. Эмілі.
С дороги! Дайте пройти! Дядуля, бабуля! Сюда, дети! Хутко! Жужела! О, ні! Жужела! Чортова свиня! Знайди дітей, я зараз вернуся! Рене! Туди нель, господариня зараз вибухне! Моя сім'я! Поздно! Мост узривають, худшей! Узривайте мост! Немцы уже близко! На землю! Ну давай, прошу. Ховайся! Рене, ти у парадку, Рене? Так, у парадку. Пікацін! О, упевнений, ён не зрозумів, що здарилося. Вось. Ясно. Далей мы не пойдем. Трэба вяртацца. Але што з бабуляй? Бабуляй, не хвалюйся, я бачу яе, яна на другім баку. Жан-Батыст, адвядзі дзяцей назад. А я пайду шукаць жонку. Я? Але, дзядуля, мост узарваўся. Сам бачу. Калі пайду ўздоўж ракі, то нешта знайду. Калі спатрэбіцца, пераплыву на лодцы. У горшым выпадку проста пераплыву. Але я не магу пакінуць бабулю, разумееш? Так. Ты ўжо дарослы. Я табе давяраю, прыглядзі за сястрой. До сустрэчы, дзядуля! Слухайцеся Жан-Батыста. Хутка будзеце дома. Абяцаю. Думаеш, ён яе знойдзе? Хачу застацца з дзядулем. Не бойся, котлетка. Усё будзе добра. Так, я зразумеў, Рене. Бывай. І удачы табе. Добра. Хадзем, шагом марш. Не бойцеся. Просто ідзіце за мной. Ага. Жан-Батыст, я хачу есці і яшчэ піць. Трымай. Але яна амаль пустая. Ну і дапі, красуня. Не пакідай. Мы, напэўна, знойдзем яшчэ па дарозе. Дзякуй. О, не! Жужела, вяртайся! Калет? Жан? Эрнест? Я так рады цябе бачыць! О, не, моцна вас зачапіла! І не кажы, нейкі фрыц абстраляў нас з самалёта. Цяпер мама параненая, а машына бескарысная. Параненая. Дзеці, вы ў парадку? Што вы тут робіце? Вітаю, спадарня Гібер. Спадарня Гібер. О, што з вамі здарылася? Дзякуй за клопат, але ўсё добра. Проста драпіна, не болей. Само пройдзе. Дзе ваша баба з дзедам? Бабуля перайшла мост за хвіліну, як яго ўзарвалі. І дзядуля адправіўся яе шукаць. Быў страшэнны бум, а пасля Пікацін, воз і нават ровар Жана-Батыста, і мы не маем што есці. А дзе твой бацька? Застаўся ў Гранжвілі, бо ён нібы капітан карабля. І ніколі не пакіне ратушу, тата не спужаўся. Ого!
Ми вертаємося назад у Гранжвіль, бо дорога на інший бок перекрита. Потім разом. З радістю. Візьму пару речаў. Здається, у нас заставалося нешта з їжі. Нічого, господарня Гібер. Большая частка пройдена. Почекайте. Поглядите! Ого! О, толькі гэтага бракавала. О, маленькая чарцянятка. Што яна тут робіць? Чаму схаваная і адна? Хорошенькая. А дзе яе мама? Глядзіце, тут яе рэчы. Бутэлечка і нават адзенне. Вы нечто знайшлі, Жан-Батыст? Жан-Батыст! Не наближайтеся, дети. Стойте, где стоите, ясно? Не ходите сюда. Я забороняю! Бядачка. З апошніх сіл схавала дачку, а сама не дацягнула до дороги. Як жа страшна. Нічога, Жан-Батыст, усё будзе добра. Падумайце пра дзяцей, мы ім патрэбны. Нельга яе пакідаць. Пошукаю рыдлёўку. Што, бачылі? А як табе такое? Дзеці, даядайце, што засталося, а потым паспрабуем паспаць. Заўтра нам зноў дарогу, я знайшоў коўдры. Так, мы будем спать под зорами. Малака мала. Хутчэй бы ў Гранжвіль. Нічога, я бачу фруктовы сад. Заўтра сходзім туды, знойдзем, што паесці. Добра, а я пачакаю тут з мальгавінкай. Дзецям складана без ежы. Як і нам. Спадарня Гібер, можна яе патрымаць? Вядома, можна. Але асцярожна, яна шмат рухаецца. І яшчэ не адрыгнула. Не спіцца, Калет? Так. Я думаю пра немаўлятка. Дзе яе мама? Яна хвалюецца. Думаеш, дзядуля знайшоў бабулю? Упэўнены, ты ж ведаеш дзядулю. Не сумняваюся, яны ўжо разам. А мама і тата? З імі ўсё добра. Так, упэўнены. А зараз давай паспім. Ха-ха! Я спраўджу на ферме. А вам чаму б не пашукаць чагосьці ў садзе? Толькі уважлівей. Добра, Жан-Батыст. Ого! Ого! Калет?
А што ён робіць? Спіць? Не, думаю, што не. Так, спіць. Ён усміхаецца. Напэўна, і праўда. Давайте не будзем шумець. Хадзем, пакуль не пабудзілі. Ну, хадзем. Калет, яблычак будзеш? Так. Смачна. Гэта немцы. Выглядаюць не страшна. І гэта фрыцы? Ладно, паспяшаймся. Трымайцеся ў баку ад дарогі, ясна? Нарэшце. Жан-Батыст, дзеці ж не вернуцца адны. Куды вы збіраліся? Ну, па праўдзе, Рэнэ, іхні дзед, прасіў прывезці іх на ферму Марто. Што? О, не, толькі не Марто. Ён сказаў, што Жанна пра іх паклапоціцца. Яна цудоўная. Ёй і так досыць працы на ферме. А яшчэ і хлопцаў гадаваць. Не, я іх забіраю. У нас шмат месца, спакойна, выгодна. Ну, так, але Рэнэ, ён прасіў... Жан-Батыст? Так, добра, спадарыня Гіберт. Спадарыня мэр. Выдатна, вось і вырашылі. Эрнест, Калет, вы ідзеце з намі. Будзе цудоўна. Бывайце, дзеці. Да сустрэчы, Жан-Батыст! Цяпер наш дом тут. Прызвычаемся. Ну, мне ў новым доме падабаецца. Вітаю, жужала. Міет? Гэй, Рабінзоны! Жан-Батыст усё расказаў. І вось я тут. Рада вас бачыць. Вашы дзядуля і бабуля ў парадку? Бабуля згубілася, калі ўзарваўся мост. Але дзядуля яе адшукае. А Фернан? Невядома. Магчыма, пайшоў на поўдзень. Спадзяюся. Праз некалькі дзён маршал Петэн папрасіў замірэння. Тады баі ў Францыі спыніліся. Гэй, сюды! Жан-Батыст павесіў аб'яву, усе чытаюць. Гэта была заява аб замірэнні, падпісаная Петэнам і немцамі. Францыю перамаглі. Петэн? А хто гэта такі? Той генерал з першай сусветнай? Петэн? Гучыць як пятак. Пятак! Цяпер мы захраслі. Гэта поўная параза. Значыць, нас акупавалі, і фрыцы застануцца? Баюся так. Прынамсі, вайна скончылася. Больш не будзе таго гвалту. Адно я скажу дакладна. Гэтыя фрыцы з лаўкі Тысье не атрымаюць нічога, а нічога. Слова Тысье! Дзякуй Богу за такіх людзей, як маршал! Ну, разыходзімся. Вайна была скончаная. Прынамсі, мы так лічылі. Але то быў толькі пачатак. Сапраўдныя дзеці доўгіх-доўгіх вакацый. Гісторыя Даніэля Ам'ё. Мы ўцякалі ў чэрвені 40-го. Я ўзяў мядзведзіка па імені Мартін. І мы пайшлі. Але ў Бані-сюр-Луар мы трапілі пад абстрэл.
Стаяў гармідар, і мама спытала, а дзе бабуля? Мы шукалі яе паўсюль. Вы не бачылі пажылую жанчыну ў чорным паліто і саламяным капелюшы? Там мы і згубілі нашу бабулю. А потым вярнуліся ў Парыж. Лето ішло, і ў канцы ліпеня, пачатку жніўня. Мама страціла надзею, яна думала, што нам ужо не ўбачыць бабулі. Помню, як сядзеў у гасцёўні, здаецца, нешта чытаў. Потым пачуў з вуліцы такое поп-поп. У нашай сям'і быў такі кліч поп-поп. Голас я пазнаў адразу. Я пабег да вакна і ўбачыў на тратуары бабулю. Яна стаяла ў тым самым капелюшы. Яна была там. Шчыра дзякуем Кацярыне Варажун, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Алесе Мірону Савановічам, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, сям'і Анфімавых, Лявону Спірыдонаву, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!